Міхал Карибут Вішнявецький. Та вогулі епізод у гісторії Речі Посполітої. Переходная фігура, переходний король, переходний час. Став королем випадково по причині гучного ім'я батька Єрома Вішнявецький, род магната Вішнявецьких, буйнейший український магнатський род, який вже по ментальності вже становився поляками в 17 столітті. Ягоны батька калісьці у свае часы ачольваў групу магнатаў, што выступалі супраць узмацнення каралеўскай улады. Цікава, ці перагледзеў бы ён свае пазіцыі, калі б даведаўся, што ў будучыні ягоны сын нечакана, па волі лёсу стаўшы уладаром Рэчы Паспалітай, будзе вымушаны супрацьстаяць магнацкаму свавольству. У 1668 годзе кароль і вялікі князь Ян Казімір Ваза адмаўляецца ад трона, і ў Рэчы Паспалітай пачынаецца бескаралеўе. Вакантнае месца адразу прываблівае шматлікіх прэтэндэнтаў. У справу ўмешваюцца замежныя двары, у першую чаргу французскі і аўстрыйскі, чые прыхільнікі былі сярод магнатэрыі Рэчы Паспалітай. Сярод прэтэндэнтаў на трон Рэчы Паспалітай былі Луі Кандэ, французскі палкаводзец, блізкі родзіч французскага караля Людовіка XIV, герцаг Хлатарынскі Карл, расійскі цар Алексей Міхайлавіч, яго сын царэвіч Фёдар, брандэнбургскі курфюрст Фрыдрых Вільгельм Гогенцолерн, брат англійскага караля Джэмс Сцюарт, у будучыні англійскі кароль Якаў II. Аднак пры такім шырокім выбары замежных прэтэндэнтаў здарылася нечаканае. Большасць шляхты захацела бачыць на стальцы Рэчы Паспалітай не замежнага прынца, а радавітага жыхара Рэчы Паспалітай. І самыя смелыя спадзяванні шляхты спраўдзіліся. 29 чэрвеня 1669 года новым каралём і вялікім князем быў абраны 29-гадовы Міхал Карыбут Вішнявецкі. Ён вучыўся ў Празе, Дрэздэне, Вене. Ён служыў у аўстрыйскім войску, дзе меў чын палкоўніка. Ён удзельнічаў у войне 1654-1667 годов с Россией, але нигде не, але по сутности нигде прикметно не вызначился. И то, что менавіта Вішнявецкага обрали великим князем и королем, было не выніком ягоных заслуг перад айчынай, а выніком складанага палітычнага пасіянсу, які ўзнік праз варажнечу магнацкіх груповак. Новы кароль паходзіў з вядомага і старажытнага роду літоўска-русінскіх князёў, што меў сваё ўладанне на Украіне. Апроч знакамітага бацькі, варта згадаць яшчэ аднаго ягонага продка, князя Дмітрыя, старасту Чаркаскага, што праславіўся сваёй барацьбой супраць туркаў і крымскіх татараў. Менавіта ён у сярэдзіне 16-га стагоддзя пабудаваў на Дняпроўскай выспе малая хорціца крэпасць, з чаго і пачалася Запорожская сеч. Сам жа Міхал Карыбут не меў ужо такога аўтарытэту, як ягоныя продкі, і такіх вялізных латыфундый, як ягоны бацька. І калі б не нечаканы выбар шляхты, напэўна, нічым бы і не вызначыўся ў гісторыі. Разлік шляхтічаў быў просты. Малады і небагаты кароль не будзе ўяўляць небяспеку іх вольнасцям.
Магнаты ж поддаліся тиску шляхты, аднак адразу узненавидели нового монарха, цудом узнятого на трон. Можно отзначить только тое, что великий коронный гетман Ян Собеский у своих листах называл короля Малпой. И первым подарунком магната у Михалу Карибуту Вишневецкому был сорванный сойм с нагоды ягоной коронации. Позиции Михала Вишневецкого не умацевал и его слюб с Элеонорой Марией, родной сестрой австрийского императора Леопольда I, який наш монарх взял у 1670 году. Про узровень авторитету Михала Вишневецкого у тогочасном громадстве свідчить его мянушка Малпа. Малпой монарха с причиной некоторых особливостей у его внешнего выгляду, але найперш с причины особливостей его характера, зусім неотповедного монарху, называли вельми многие сучасники. Магнатская групповка сорвала не только перши, а большесть соймов у час панавання нового короля. Только погрожаючи магнатам войной, шляхте удалось довести некольки поседжанняў до конца. Цікава, калі б батька Михала Карибута был живы, ці перагледзеў бы ён свои ставленні до золотых шляхетских вольностей, бачачи пакуты своего сына на королевском троне. Выники и плён господарання самы сумны. Здаецца, с 6 сеймаў 4 были сарваны за час его кіравання. Турцыі аддаў Падолле, туркі змусілі Рэч Паспаліцую, змусілі караля Вішнявецкага аддаць Падолле частку тэрыторыі. Адзінае, можа быць, становчае, што можна найці ва ўсім гэтым, тое, што ён ажыццявіў даўнюю мару шматлікіх магнацкіх родаў. Кожны хацеў яшчэ вышэй вырасці, вышэй значнасці князёўскай, графскай да каралеўскай. И амаль нікому гэта не ўдавалася. Радзівілам удалося толькі праз слынную Барбару Радзівіл, якая стала спачатку каханкай, потым жонкай караля. А Вішнявецкія пабывалі каралямі. І хоць для свайго рода, але ён нешта становчае пасля сябе пакінуў. Калі б не сур'ёзная пагроза з боку Турцыі, у Рэчы Паспалітай разгарнулася б сапраўдная грамадзянская вайна паміж магнатамі і шляхтай. Але зараз найперш трэба было ратаваць свае землі, а не спрачацца паміж сабой. Войскі Рэчы Паспалітай ўжо рыхтаваліся да генеральнай бітвы з туркамі, калі кароль раптам занядужыў. І 10 лістапада 1673 года у Львове, не даведаўшыся пра вынікі бітвы, якая стала трыумфальнай для Рэчы Паспалітай, Міхал Карыбут Вішнявецкі памёр. Памёр, так и не здолевши ничего зрабить для истории нашей родимы.